Адкуль мы пра іх ведаем? Пра сведчанні святых містыкаў, тыя, хто меў ласку, гэта ўсё пацверджана, даказана. Мера цярпення ў чысцілішчы для душ адышоўшых будзе прапарцыянальна заўсёды нашаму жыццю на зямлі. Ну, напэўна, чулі аб тым, што ёсць грахі. Грахі чалавеку будуць дараваныя ўсе і самыя цяжкія нават. Не будзе дараваны толькі адзін грэх. Грэх супраць Духа Святога. А грэх супраць Духа Святога — гэта свядомае, добравольнае, настойчывае трыванне ў пэўнай залежнасці, у пэўных грахах. Ну, у чым гэта будзе праяўляцца? Ёсць такі момент, калі чалавек прыступае да споведзі, да, у Вялікім посце альбо ўвогуле, каб толькі не награшыць, да, вот надо паспавядацца, і потым ходзім рукамі, закрыўшы вочы, каб толькі нідзе не награшыць, каб только не ўлезці опять да вялікага ў нейкі грэх, правильно? Вось гэта прадыспазіцыя таго, што мы не хочам, незалежна ад асобы духоўнай, не важна, мы не хочам навяртацца. Бо мы канкрэтна знаем, які грэх мы папоўнім. У многіх это наш язык, у многіх мысли и так далее. І вось менавіта гэтае трыванне ў злым, свядомае і добравольнае, заўсёды будзе фундаментам для таго цярпення, якое душы памёршыя перажываюць. Наколькі вялікая адказнасць, ну, прывяду вам прыклад. Калі дзяцёнак у ўзросце 6-7 гадоў, як бы яшчэ цяжкіх грахоў даканаць не можа, але, напрыклад, ведае, што пэўны чын з'яўляецца злым, недобрым і яго папаўняецца, прапарцыянальна нясе адказнасць. То есть, гаворачы нашым языком нашай малітоўнай супольнасці апостальства дапамогі душам чысцовым, і ён пападае ў чысцілішча, но яго не міне. Не міне. Нават калі, ну, так здараецца, калі ён папоўніў гэты грэх, і тут нейкі выпадак, альбо машына збіваецца, ён памірае, ён не пападае ў рай, хоць ён на гэтым свеце і не награшыў. Другая справа. Вельмі часта можаце прачытаць альбо прачытаеце, што пакойнікі, якія да вас прыходзяць, маюць альбо брудны выгляд, альбо пабітыя, альбо галодныя, альбо крывавыя і так далей. Гэта можа быць в залежнасці ад стану ласкі, стану душы, які меў чалавек. Вельмі часта людзі не моляцца за алкаголікаў, распусніц, распуснікаў і так далей, і так далей, і так далей. А менавіта гэтыя душы, якія адышлі з гэтага свету ў состоянии сваіх пэўных грахоў, выпрасяць нам найбольшую ласку тут на зямле. Напэўна, у снах да вас прыходзяць вашы блізкія, родныя, якія просяць хлеба, якія мокрыя ў грабу ляжаць, альбо вы гэта ўсё прадстаўляеце ў снах, да вас это ўсё прыходзіць. Альбо штосьці звязанае з мовай, у залежнасці ад таго, які чалавек меў праблемы і з чым не бадаўся ў гэтым свеце, будзе мець і цярпець там. Понимаете, и вся наша проблема, да? Проблема людей, проблема человечества. Пакута і навяртанне будзе заўтра. І так, з дня ў дзень, заўтра будзе лепш, зноў чакаю цуда, заўтра зраблю, ну і так далей, і так далей. Это все затягивает, мы знаем добра, что это духовная рутына. І составляющая вот нашай душы. Я вам ужо прыводзіў гэты прыклад, не буду яго паўтараць, аб тым, сколькі святых імшаў патрабуюць душы чысцовыя вельмі часта. Адной больш, адной менш і так далей. А гэта ўсё залежыць ад таго, насколькі часта мы карысталіся тут з асвячальнай ласкі. Наколькі шчырымі і сапраўднымі былі нашы споведзі, наша змена жыцця, якая заўсёды будзе палягаць на жалю за грахі. Таксама гляньце на стан сваёй душы. Ну, лёгка вельмі проста адказаць, ад якіх грахоў вы не можаце збавіцца уже дзесяцігоддзі. Ад споведзі да споведзі, ну, то есть паўтараецца это ўсё. Святы Августын кажа аб тым, што сапраўдны жаль за грахі, сапраўдны жаль за грахі ў гэтым свеце будзе палягаць на змене нашага жыцця, ладу нашага жыцця, укладу нашага духоўнага. Няма даўнасці. Таксама, молячыся, памятайце, што няма даўнасці. Даўнасці ў значэнні таго, што гэты памёр 50 гадоў, гэты 75, тут уже магіла зросла. Не. Даўнасці няма. І тое, што прайшоў пэўны час, душа, якая магла ў розных грахах памерці, адысці з гэтага свету, там столько терпіць, сколько яе ўжо няма на гэтым свеце. Неахрышчанае дзіцё, ну, такое бывае, калі памірае, не успеваюць яго хрысціць пасля родаў, а ў рай не попадае. Тое, якое нават не ведае, што яно прыйшло на гэты свет, у рай не попадае. Поэтому зрабіць ацэнку таго, з якімі балячкамі адхадзілі, адышлі, адыходзяць, будуць адыходзіць, будзем мы адыходзіць з гэтага свету. Не тое, што бачна, не заўсёды з'яўляецца сапраўдным. Не так, як можам бачыць, што гэты чалавек правільны, добры і так далей. Поэтому на это, молячыся, памятайце, няма сроку давнасці, цярпенні будуць прапарцыянальна таму, як мы тут жылі, як навярталіся, як маліліся, як карысталіся сакраментом, асабліва сакраменту споведзі, і ці быў той сапраўдны жаль, но які палягаў на змене нашага жыцця. Ну і такі вельмі важны момент. Мы молімся, ці будзе пакаленне людзей выхавана так, каб маліліся за нас потым, памяталі пра нас, пра вас. Понимаете, тут мы с вами можем решить все, абсолютно. Ну, пачынаючы Вялікі пост, было чытанне з Другога Запавету. Сёння кладу перад табой жыццё і смерць. Выбирай. А душа, якая трапляе у чысцілішча, не можа зрабіць для сябе нічога абсалютна, нічога. Ничего абсолютно. И настолько ничего, что даже сатана, дьявол, там душу достать не может. Ни спокусить, ни вырвать, ничего не может. Вот с тым стандартом, з якім мы адышлі, калі не успели паяднацца, с тым стандартом мы там будем находиться. И для сябе там зрабіць не можем абсолютно ничего. По-разному, видите, воспринимаете это все. Справа нашей веры. Ці верыш ты в это, што робіш? Ці веры? Я заўсёды кажу парафіі сваёй, тлумачу, і при возможности, ну так як сёння і з вами падзялюся. Ёсць форма, так? Форма святой Імшы, на якую мы прыйшлі, сядзім, слухаем, ківаем. А яшчэ ёсць рэалізм. Той, хто сядзіць з галавой, думаеце, слухаеце, ківаець, бо разумееце, ну і так далее. І да формы мы прывыкаем, а вельмі важна, каб быў той дух сапраўднасці. Гэта вельмі важна. Поэтому ёсць много малітоўных супольнасцяў. Справа таго, верым мы ў гэта, як мы ў гэта верым. Адтуль не вернешся, і там нічога не зможаш змяніць. Ось. А ўсё, што можам змяніць і зрабіць для сябе максімальна, зробім тут. Ведаеце, па-рознаму, калі чытаць тэолагаў, іхныя высказванні, па-рознаму уяўляецца гэта чысцілішча. У святога Тамаша Аквінскага ў тэалагічнай суме ён уяўляе гэта як жывы агонь, над якім, ну, гарыць душа. Больш шырокае каталіцкае тлумачэнне — гэта месца, дзе ты хочаш, як стварэнне Божае, аглядаць Бога, які радачкам, а не можаш з-за сваіх грахоў і за крыўду, якую ты вынес і бліжняму, і самому сабе, ну і калі быў прычынай згаршэння для людзей, то таксама. У православных это называется мытарство. Да? 40 дней, вот, ну, вельмі важно, да? 3, 7, 40. Альбо 9, 3, 30. На самом деле мы вельмі часто бьемся за гэтыя дні, именно за дні бьемся, заказваючы святую імшу, а на самай справе трэба біцца за тое, каб тое, што будзе, было і маім чыстым. Паглядзіце, сколькі умоў трэба, каб сапраўды адбылася святая імша. Блізкая, шчырая споведзь блізкіх і родных. Камунія у інтэнцыі мамы, папы, бабулі. І шчыра і свядомы удзел у святой імшы. Не 3, 7, 9, альбо 9, 3, 40, інакш. Не. Это ўсё народная традыцыя, якая складвалася на фоне біблійнага, ну, 40 год народ выбраны вандраваў па пустыні. Ачышчаўся. І 40 дней душа вандруе праз пекла, мытарство так называемое, где ангелы показывают, за какие грехи терпят люди, души падшие и так далее, и так далее, чтобы научилась, посмотрела, оценила, и на 40-й день типа, да, попадает в рай. Но опять же, это не догматика. Поэтому не звяртайце увагі на вот эту форму, яна не мае ніякага значэння, абсолютно. А карысць, сапраўдная карысць будет от нашей шчырасці, от нашей молитвы, от нашей споведзі, от нашего удзелу, ну и так далее. До абсурда доходит вот это вот: передайте бумажку, да? Передайте записку, поставьте свечечку там за мою мать. Ну, это ни о чем. Вот это ни о чем. А вялікі працэнт людзей моліцца менавіта ў такім стылі, ў такім духу. Поэтому наша беда, сапраўды наша беда, шчыра кажучы, наша беда, вось гэта заўтра. Вось тое, што зраблю заўтра. І навяртанне заўтра, і паспавядаюся, і так далее, і так далее. Ну, скажыце шчыра, вот, ад споведзі да споведзі, што змяняецца? Чаго становіцца менш, чаго дабаўляецца ў пазітыўным сэнсе і так далее. Калі нашы грахі застаюцца з намі да наступнай споведзі, ну, некрасиво. прозвучит, но жизнь прожита зря. Во всей ее красоте. Вот как духовная составляющая, жизнь прожита зря. Ведь день не вернешь, неделю не вернешь, год не вернешь. И чем больше мы с вами гуляем з этой асвячальнай ласкі, вот, возможности ее взять, карысць з яе, якую можна атрымаць, тым больш і прапорцыянальна таму, што тут будзе патрабаваць там. Ведаеце, для чалавека, які, як прыклад прывяду, у гэтым можаце правесці паралель ва ўсім. Як задосць учыніць той душы, акрамя святой Імшы, ну і той стандартнай малітвы, якую вы робіце? Калі чалавек меў праблему з мыслями, то даже наша, ну, сутачнае альбо там двухднёвае ўстрыманне ад дрэнных мыслей у голове, развратных, например, или чего-то другого, в интенции этого человека, если у него с этим были проблемы, то да, бальзам на душу. С алкоголиками то же самое, с распутниками то же самое. Когда человек очищается тут, физично и духовно, той бядой, за якой, можа, адышоў чалавек з гэтага свету, мы дапамагаем. Однозначно. Не надо стыдиться того, які ён быў. Вось менавіта у той струі, у тым духу, што было ягонай прычынай і праблемай у гэтым свеце, што цягаціла, што загубіла в конце концов. Помните просто, молячыся, што ёсць форма, да, яна ёсць стандартная, але калі ў гэтым усім няма душы, то ўсё тое, што мы робім, будзе заставацца толькі формай. Это вельмі важна. У хрысціянстве не колькасць, якасць, не качество, количество, не количество, а качество. Памятайце пра гэта, іх там вельмі многа, яны патрабуюцца. І паверце мне, што адыходзім мы з гэтага свету у 90% тым, якім заўсёды трэба будзе дапамога малітоўная. А ўжо тое, што мы робім свядома, напорчыва і ведаючы, што гэта зло, это ёсць грэх супраць Духа Святого. У Бібліі чётка прапісана: усё вам будзе прабачана, усё будзе дарована, акрамя грахоў, якія вы папаўняеце супраць Духа Святого. А закругляючыся, грахі супраць Духа Святого — гэта наша свядомае, добравольнае нежаданне навяртацца.